Ці можна падзяліць цэлую нацыю на 4 катэгорыі і прадказаць, хто будзе супрацоўнічаць, хто будзе маўчаць, а хто возьме ў рукі зброю. Масква была ўпэўненая, што можна, але менавіта тут яна пралічылася найбольш. Вітаю, калі мы яшчэ не знаёмы. Мяне завуць Святлана Петакова, я беларуская пісьменніца і даследчыца. На гэтым канале мы гаворым пра посткаланіялізм, мову, нацыянальную ідэнтычнасць, Беларусь, Украіну, таму што я беларуса украінка, Украіна беларуска, і тое, як аўтарытарныя імперыі ўплываюць на нашыя народы. Мая мэта вельмі простая. Я хачу, каб маскоўская імперыя канчаткова перастала быць імперіяй, каб замест адной дзяржавы з'явіліся дзесяткі свабодных краін, якія будуць займацца ўласным развіццём і, нарэшце, пакінуць нас у спакоі, калі гаварыць без мата. Менавіта таму я даследую, як працуе імперскае мысленне, як яно маніпулюе мовай, гісторыяй, ідэнтычнасцю. І чаму разуменне гэтага працэсу важнае для кожнага беларуса і украінца. Зараз у мяне просьба. Беларускамоўны YouTube сёння не падтрымліваецца алгарытмамі. Вы пабачыце гэта відэа толькі таму, што я выкарыстоўваю украінскія хэштэгі. Больш за тое, Google Ads нават не падтрымлівае беларускую мову, заўсёды піша Google Ads unsupported language і адхіляе рэкламу. І таму прасоўваць такія відэа праз рэкламу немагчыма. Таму я разлічваю толькі на вас. Калі вы хочаце бачыць больш кантэнту па-беларуску, ставце падабайку, напішыце мне каментар і падзяліцеся гэтым відэа са сваімі сябрамі. Калі вы украінцы, я ведаю, што багата украінцаў піша пад відэа па-беларуску, якая гарна мова. Калі ласка, падзяліцеся відэа. Гэта сапраўды дапамагае алгарытмам паказаць такія ролікі новым гледачам. А цяпер давайце разбяром адну з самых вялікіх памылак маскоўскай разведкі перад уварваннем ва Украіну. Давайте паглядзім на тое, як спецслужбы і вайсковыя аналітыкі ацэньвалі украінскае грамадства перад поўнамаштабным уварваннем. Паводле найбольш распаўсюджанай рэканструкцыі планіроўшчыкі падзялілі украінцаў на 4 групы. Першая прамаскоўская. Лічылася, што яны будуць актыўна падтрымліваць маскоўскія войскі і дапамогуць стварыць акупацыйную адміністрацыю. Іх планавалі набіраць у мясцовую ўладу, паліцыю, СМІ і розныя прамаскоўскія структуры. Другая група – нейтральныя або пасіўныя людзі. Маскавіты меркавалі, што гэтыя людзі проста прыстасуюцца да новай рэальнасці. Іх планавалася кантраляваць праз прапаганду, эканамічныя стымулы і абмежаваны прымус. Трэцяя група – праўкраінскія людзі, але нібыта схільныя да пераканання. Гэта былі патрыёты, якія, на думку маскоўцаў, пагодзяцца супрацоўнічаць пасля хуткага падзення Кіева. Гэтых людзей рыхтавалі перавыхаванне, прапаганду, замену школ, пераход на маскоўскую мову, новыя СМІ і новыя мясцовыя чыноўнікі. І апошняя 4-та група – непрымірымыя праціўнікі Масквы. Патрыёты Украіны, крапка. Ніякіх кампрамісаў. Вайскоўцы, ветэраны, валанцёры, журналісты, актывісты, інтэлігенцыя, простыя людзі, мясцовыя лідары, усе, хто адкрыта падтрымліваў Украіну. Групу звычайна планавалася арыштоўваць, дэпартаваць, садзіць у турме і фізічна ліквідаваць. Дакументы і сведчанні з акупаваных тэрыторый паказваюць, што падобныя спісы сапраўды складаліся яшчэ да пачатку або першыя дні ўварвання. Таксама былі чорныя спісы людзей, якіх было планавана толькі ліквідаваць. Значыць, такое было бачанне Масквы. Але ўся гэтая схема мела адзін фатальны недахоп. Яна апісвала людзей мірнага часу. Вайна – гэта не мір. У мірны час людзі часта прымаюць рашэнні выпадкова, пад уплывам эмоцый, настрою, сям'і, асяроддзя, тэлебачання і многіх іншых фактараў. Рэдка хто глыбока даследуе палітыку і нейкую праблему і сядзіць гадзінамі і займаецца гэтым. Але калі пачынаецца экзістэнцыяльная вайна, усё працуе інакш. Вайна раскрывае чалавека лепш за любыя сацыялагічныя апытанні. Беларускі пісьменнік Васіль Быкаў, уся яго творчасць займалася гэтым і раскрыццём сапраўднага чалавека ў экзістэнцыяльнай сітуацыі. Нейтральны чалавек, які сёння проста жыве сваім жыццём, заўтра можа ўбачыць забітае дзіця і ўжо праз дзень стаць валанцёрам або нават узяць у рукі зброю. І менавіта гэтага Масква не зразумела. Яна значна пераацаніла колькасць людзей, якія б сапраўды хацелі б сустрэць акупацыю з кветачкамі. Яна зблытала мову з палітычнай лаяльнасцю. Яны думалі, што маскоўская мова была маркерам кахання да Масквы. А мільёны рускамоўных украінцаў у Харкаве, Адэсе, Дняпры і іншых гарадах не толькі не падтрымалі ўварванне, але пайшлі абараняць сваю краіну. Маскоўцы думалі, што перамога будзе за 3 дні, што Владзімір Зеленскі уцячэ, што новая ўлада будзе створана амаль без супроціў. Але адбылося ўсё наадварот.
Масква таксама недацаніла тое, наколькі пасля 2014 года узмацнілася украінская грамадзянская ідэнтычнасць. Анексія Крыма і вайна на Донбасе не раскалолі ўкраіну, яны зрабілі яе мацнейшай. Яшчэ адна памылка меркаванне, што нейтралітэт аўтаматычна ператворыцца ў паслухмянасць. Многія людзі, якія спачатку проста хацелі перажыць вайну, пазней сталі валанцёрамі, дапамагалі арміі, збіралі грошы, перадавалі каардынаты тэхнікі або самі ўступалі ў войск. У Херсоне і Мелітополі людзі выходзілі на пратэсты, нават тады, калі разумелі, чым гэта можа скончыцца. І вось якімі выявіліся украінцы. Украінцы дастаткова эмацыйны народ. Яны востра рэагуюць на несправядлівасць і вельмі цэняць свабоду. Для маскоўскага кіраўніцтва гэта сумесь аказалася смяротнай. Нават многія беларусы, убачыўшы несправядлівасць гэтай вайны, пакінулі свае дамы і далучыліся да ЗСУ спачатку, а потым да палка імя Кастуся Каліноўскага. Добры прыклад гэта вядомыя блогеры. Да вайны яны былі рускамоўныя і нейтральныя. А калі пачалася вайна ў 22 годзе, яны пачалі запісваць роты да масквічэй з просьбай спыніцца. Мне гэта вельмі нагадвае Менск у 2020 годзе, калі падчас пратэсту дзяўчаты абдымалі амапаўцаў, дарылі ім кветкі, нават станавіліся перад імі на калені. Я гэта бачыла на свае вочы, і мае вочы плакалі крывёй. Здавалася, што да чалавека можна было дастукацца. Сёння ўжо і вядомыя блогеры украінскія і людзі ў Беларусі разумеюць, што да маскоўцаў, да АМОНа дастукацца нельга. І сёння шмат гэтых блогераў сталі украінамоўнымі. Яны збіраюць грошы для фронту абсалютна адкрыта. Кожная іх на жывую трансляцыя гэта збор грошаў на ЗСУ. Вайна іх цалкам змяніла. Напрыклад, Станіслав Шмак. Да таго, як ён стабільна выходзіў у чат-рулетку, ён шчыра верыў, што праблема толькі ў маскоўскай уладзе, а людзі будуць прыкладна такія, як ва ўкраіне, і у асноўным будуць адэкватныя, нармальныя, добрыя людзі. Ну, вось такі ў яго быў погляд. Зараз ужо 2 гады ён гэта робіць, і ён разумее, што ён памыляўся, ён проста не ведаў сітуацыю. І вось мы не ведаем, што у яго адбылося ў жыцці, што зараз ён прыпыніў сваю дзейнасць блогера і ён пайшоў у войска. Хаця ён рабіў вельмі важную справу, ён адукаваў людзей, паказваў, збіраў гэтыя карціны масквічэй і таго, якія яны ёсць на самой справе. Але штосьці адбылося ў яго жыцці, і зараз ён ваяр ЗСУ. І такія змены ў людзях датычацца не толькі вядомых і публічных людзей. Звычайныя бабулі кідаюць агуркі ў дроны, хтосьці атручвае ежу акупантам, хтосьці запісвае перамяшчэнне варожай тэхнікі ў стары нататнік. Помніце, такая бабуля была, якая кожная машына прыязджала ваенная, яна запісвала і перадавала ў ЗСУ. Помню інтэрв'ю з мужчынай 70 гадоў, які пайшоў у тэробарону і казаў: маладыя хлопцы хай выжываюць і будуюць Украіну. Масква такога не чакала. А чаму так адбываецца? Таму што ідэнтычнасць рэзка ўзмацняецца пад уздзеяннем знешняй пагрозы. Палітычныя змены, якія ў мірны час займалі гады, адбываюцца за некалькі гадзін. Гвалт радыкалізуе людзей значна мацней, чым любая прапаганда. Акупацыя ператварае нейкі абстрактны патрыятызм у асабісты вопыт. Людзі абараняюць сваіх дзяцей, сваіх сабак, сваіх бацькоў, свой дом. І гэта не пра ідэалогію, гэта пра канкрэтнае, пра зараз. Масква прызвычаілася да культуры рабоў, падпарадкавання. Яны думалі, што людзі ва ўкраіне ўбачаць сілу і стануць на калені, таму што для іх гэта натуральна. Але украінская культура, яна свабодалюбівая, больш анархічная, хутарская такая. Украінцы бачаць сілу і несправядлівасць, і яны пачынаюць супраціўляцца. І агульныя пакуты вельмі хутка ствараюць нацыянальную еднасць. Усё гэта адбываецца, таму што нейтралітэт гэта раскоша мірнага жыцця. Вайна паказала такога, чаго не маглі ўявіць мы ў фільмах жахаў. Рабаванне кватэр, крадзеж унітазаў, бытавой тэхнікі, здзекі з дзяцей, крадзеж тысяч дзяцей. Тысяч. Жорсткасць да жывёл – гэта асабліва маё, я проста не магу. Такія зверствы змяняюць чалавека за секунды, таму што ты ніколі не чакаеш такога. Яшчэ адна важная рэч. Супраціў нараджаецца дэцэнтралізавана. Для акупанта гэта вельмі небяспечна, таму што ён чакае супраціву з аднаго боку, ад ЗСУ, а не ад бабулі з атручаным баршчом. Цывільная ініцыятыва практычна не паддаецца мадэляванню, і ты ніколі не ведаеш, хто перад табой – пенсіянер альбо агент супраціву. Але і маленькія акты супраціву паступова складаюцца
выліваюцца ў вялікія страты для акупанта, што мы і бачым зараз. Масква абсалютна не зразумела украінскае грамадства і не разумее яго і па сённяшні дзень. Яна не навучылася нічому за гады вайны. Яна працягвае дзейнічаць так, нібыта рэальнасць не існуе. Нібыта Украіну ўсё яшчэ можна прымусіць здацца. Але нават калі захапіць тэрыторыю, зрабіць жыццё акупанта ўжо там спакойным, нармальным, не атрымаецца. І галоўны урок з усяго таго, што я сказала, гэта не пачынайце войнаў, даражэнькія суседзі. Калі вы глядзелі фільм «28 дзень пасля» Дэні Бойла, то памятаеце Джыма, якога граў Элен Мёрфі. Джым быў вельмі сціплым хлопцам. Ніхто не баяўся гэтага худога, сарамлівага чалавека з вялікімі блакітнымі вачыма. Але то, якім ён стаў пасля катастрофы у экзістэнцыяльнай сітуацыі, калі ён пабачыў сваімі вачамі несправядлівасць, здзівіла ўсіх. Так і Украіна здзівіла Маскву і ўвесь свет. І я думаю, што сюрпрызаў ад ЗСУ і ад украінскага народа яшчэ будзе вельмі шмат. У наступным відэа мы пагаварым пра сапраўдныя тыпы украінцаў і пра тое, як лепш разумець украінскае грамадства і што з гэтым рабіць, як жыць з рознымі украінцамі, калі мы зараз маем быць аб'яднаны супраць ворага. Не забывайце, перамога за намі.